Прывітанне ўсім, хто до нас сёння далучыўся. Гэта дыскусійная онлайн-гульня «Квіз вечар». Шмат стагоддзяў таму нашыя продкі збіраліся на цэнтральных плошчах сваіх гарадоў, каб абмеркаваць важныя пытанні, прыняць важныя рашэнні дэмакратычнай супольнасці. Вось такі сход вольных людзей называўся вечар. Мы паўтараем традыцыю нашых продкаў, мы цяпер збіраемся ў онлайне, і наша гульня называецца вечар. Вечар гуляючы, абмяркоўваем важнае. Тэма нашай сённяшняй гульні беларускай літаратуры называецца «Твиттер». Мы сёння час, калі інтэрнэт шырэйшыя прасторы, а надыходзіць нібыта на другі план. Кнігі беларускіх пісьменнікаў выдаюцца мікраскапічнымі накладамі ў некалькі сотняў асобнікаў, а для чалавека, который не знаходзіцца ў тусоўцы, не цікавіцца беларускай культурай, такое адчуванне ўзнікае, што беларуская літаратура закончылася совершенно і быкаве. Так гэта ці не, чым жыве сучасная беларуская літаратура і з чаго яе варта пачынаць чытаць, каб гэта было цікава. Сёння пра гэта і не толькі мы паговорым з нашай рэч у тым, што сёння дыстанцыйна склалася, мы сёння ўпершыню спрабуем такі фармат. Гэта Марыйка Мартысевіч. Гэта Марыя Мартысевіч. Як, дарэчы, правільна казаць, Марыйка ці Марыя, як ты сама называлі? Хочаш, каб цябе называлі? Марыя. Ужо Марыя. Ужо Марыя. Это таксама маё імя. Альтер-эго. Марыя Мартысевіч, паэтка, перакладчыца, літаратарка, чалавек, который знаходзіцца ў кантэксце беларускай літаратуры, ну і з которым, я думаю, што мы сёння зможам праясніць, жывая беларуская літаратура ці не, і што яе чакае ў бліжэйшую будучыню. Марыя, раскажы, дзе ты знаходзішся цяпер, чаму сёння не змагла апынуцца тут каля нас у студыі, што там у цябе адбываецца? Гляжу, такі вельмі нейкі каларытны антураж вакол. Ну, па-першае, калі мне кажуць, што сустрэча будзе онлайн, як пачалося, я ўжо як чалавек эпохі пандэміі аўтаматычна, нават не пытаючыся, думаю, што гэта будзе онлайн. Вось як гэта зараз адбываецца. І, дарэчы, Віталь, так, цябе чуваць зараз як бога такога архаічнага, таму што я чую цябе наўпрост з Зума і з онлайн-трансляцыі. Як справіць гэтую хібу, я не ведаю, но я прызвычаюся, як усе беларусы, прыцярплюся. Вось, і я зараз знаходжуся пад Бярозай, у вёсцы Бяронная гара. Ты кажаш, што пад Бярозай горадам, а то пад Бярозай неяк так гучыць двухсэнсоўна. Не, у нас тут таксама на падворку расце бяроза, і пад ёй адбываецца шмат жыцця, мы называем хутар свой падворак, шмат жыцця на хутары адбываецца менавіта наўпрост пад Бярозай і пад горадам Бярозай. Таму гэта ўсё, як у літаратуры заўсёды два сэнсы тут граюць. Вось, і так, мы выехалі ўжо на лета, на адпачынак, па прыкладзе ўсіх, напэўна, многіх беларусаў. І цяпер я выходжу проста з вельмі дарагога мне месца ў гэты эфір. Ну добра, які-небудзь, не ведаю, там вершы пішацца ў гэты час, творчае натхненне з'яўляецца там пад Бярозай? По-рознаму, но у мяне ёсць шмат вершаў напісаных, ну не шмат, ёсць некалькі вершаў напісаных менавіта пра Палессе, на тэмы, которые блізкія тут. Ну што ж, я бачу, што да нас ужо далучаюцца гульцы. Для тых, хто яшчэ не паспеў далучыцца, але бачыць нашу трансляцыю, нагадаю, што каб гуляць у наш квіз, для гэтага трэба ўсталяваць сабе на тэлефон аплікацыю Kahoot і ўвесці пін-код, который вы бачыце на экране 395-5269, або ў асобнай укладцы адкрыць сайт Kahoot IT і той жа самы пін-код увесці там, для таго, каб пачаць гуляць. Ну, бачу, што людзі да нас ужо далучыліся, можа быць, хтосьці яшчэ прыяднаецца, а пакуль давайце пазнаёмімся з нашымі гульцамі. Некаторыя гуляюць, я ведаю, не толькі па-асобку, але і камандамі. Жулікі, я так разумею, што гэта і ёсць каманда. Аксамітка, Аківка. Ну, выбачайце, калі каго-небудзь неправільна назову, тут даволі такія цікавыя нікнеймы. Калютік, божачкі. 8-я кватэра, нашыя заўсёднікі. Сліпой камін, Рікі Морті, Марыйка, Дар'я, каманда, Сетліч, Джава Робс, Вагіф, Тімкін і Тек. Ну, такі у нас сёння людзі і каманды зарэгістраваліся. Ну што, я думаю, не будзем доўга адкладваць, а мы будзем задаваць пытанні нашым гульцам, ну і адначасова з Марыяй абмяркоўваць стан цяперашняй беларускай літаратуры, як яна выжывае ў эпоху інтэрнэту, глабалізацыі і іншых з'яваў. Паехалі. Пачынаем з нашага першага пытання, наш квіз.
Беларуская літаратура versus Twitter, хто каго? 3, 2, 1. Паехалі. Першае пытанне. Хто пісаў пад псеўданімам Яська Гаспадар з-пад Вільні? Варыянт адказу: чырвоны Францішак Багушевіч, сіні Ян Шашот, аранжавы Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, зялёны Кастусь Каліноўскі. Ну, а ў мяне пытанне да Марыі. Марыя, раскажы, вось для чалавека, который давно не цікавіцца беларускай літаратуры, который думае, што закончылася она на Васілі Быкаве і на Рыгору Барадуліне, што цяпер існуе такога цікавага? Чым жыве беларуская літаратура, ці жыве яна ўвогуле? Ой, прабачце, калі ласка, мне вельмі смешна. Па-першае, мне здаецца, што дзякуючы многім маім калегам, такім як, напрыклад, як Ганна Северынец, вось, і, не ведаю, Альгерд Бахарэвіч, ці яшчэ хтосьці, пра беларускую літаратуру зараз многія ведаюць лепш, можа, і за мяне, таму што я маладая маці, не ўсё паспяваю чытаць. Мне здаецца, што, можа быць, я жыву ў такім свеце ілюзій, але чаму мне твоё пытанне рассмешыла, таму што я зараз у беларускім пенцэнтры, а Быкаў, Барадулін — гэта нашыя заснавальнікі, і я акурат вось літаральна перад адпачынкам іх партрэты ставіла ў рамачкі, замаўляла багеты і так далей. Так, это у цябе, здаецца, нехта, так? Хтосьці завітаў? Гэта, я думаю, адзін з сыноў вырашыў пагуляцца за ранком, я не знаю, як гэта так, непрадбачанае. Не бяды. Для мяне, напрыклад, літаратура не скончылася на Быкаве і Барадуліне, яна для мяне арганічныя ўдзельнікі літпрацэсу, і тое, што яны напісалі, я ведаю, што чытаецца і перачытваецца сёння, і прычым чым далей, тым больш актуальна. Вось. А так, ну, з іх актыўнай эпохі прайшло ўжо 30 гадоў, можа 20, так, потому што вось Быкава не стала ў 2003 годзе, так, і, ну, з таго часу з'явіліся маладыя пісьменнікі, мы пішам, яны пішуць, можа, я ўжо 40 год не вельмі маладая, і гэта ўсё можна чытаць, калі пытаеце канкрэтней. Ну, а ці правда, што у нас пісьменнікаў ці не болей, чым чытачоў некаторыя так жартуюць? Ну, я лічу, што беларуская літаратура невялікая літаратура, і тут, у прынцыпе, так, для такой, скажем так, у параўнанні з некаторымі краінамі літпрацэс будзе меншым. Вось, але пісьменнікаў сапраўды шмат, вось, но на шчасце для чытача не ўсё вельмі добра ў нас хутчэй з кнігавыдавецтвам, чым з пісьменніцтвам, так, таму не кожны можа паспець выдацца, а калі і выдацца, то не можа не выдацца так, каб это трапіла да шырокага чытача. Таму можа стварацца такая ілюзія. І я ўвесь час паўтараю, што праблема не ў пісьменніках, а ў кнігах, і іх трэба проста ўмець выдаваць, умець прадаваць, і тады у нас всё вось пра гэта мы абавязкова пагаворым. Пакуль што мы падвядзём вынікі нашага першага пытання. Так, правільны адказ Кастусь Каліноўскі, дарэчы, Марыя, як ты угадала? Ну так, напэўна, не знаю, мне тут далі 918 балаў. Гэта можна абвяшчаць? Гэта, ну, то ўсё відаць. Рэч у тым, што тут балы даюцца не толькі за правільнасць адказаў, але і за хуткасць. Наступнае пытанне. О, цяпер я буду... Ты мне даў вельмі... Я гуляла штодзікамі. Ну, дай трошкі нашым... Цяпер я буду выжимаць люфт. Нашым гульцам таксама дай трошкі пагуляцца. Як называецца праект па перакладзе замежнай літаратуры на беларускую мову, якім удзельнічае Марыя Мартысевіч? Амерыканка, Новая Еўропа, Колер сакуры або Нарвежскі лес? Вось такія варыянты. Давай пагаворым пра кнігавыданне. Мы зараз жывём у эпоху інтэрнэту, так? І выданне кніг — это все-таки працэс доўгі, працэс нятанны. Ці не прасцей беларускаму пісьменніку ці паэту проста выдаць сваю кнігу ў інтэрнэце, выкласці дзе-небудзь там на нейкім сайце, і вось, калі ласка, каму цікава, чытайце. Чаму абавязкова такі культ кнігі трэба падтрымліваць? Ну, ведаеце, зараз Альгерд Бахарэвіч менавіта гэта і зрабіў. Ён выдаў 2 свае новыя кніжкі онлайн, вось, у электронным варыянце, і гэта адзіны спосаб, которым мы можам пачытаць яго навінкі. І, на жаль, гэта вымушаны захад па розных прычынах, так? Перад гэтым мы паглядзім. Ну, рэч у тым, што калі мяне пытаюцца выдаўцы ці крытыкі, ці хтось яшчэ, як лепш зрабіць, я кажу, што рабіце проста і правярайце. Вот мы зараз просто, я буду размаўляць з Альгердам і пытацца, ну як яно, так? Ён будзе, можа, абвяшчаць вынікі продажаў. Мы не ведаем. Мы першапраходцы ва ўсім, што мы робім у беларускай кнігавыданні, таму што
яно заўсёды мяняецца. Заўсёды у нас все вельмі па-рознаму. Значыцца таму а да гэтага такія спробы заканчваліся ніяк, таму што да гэтага такія спробы заканчваліся ніяк па той прычыне, што не прадавалася онлайн. Вось калі б людзі куплялі онлайн, то можа быць так і было б. А яшчэ дагэтуль папяровая кніга не толькі Беларусі, нідзе ў свеце не саступіла электроннай. Вось. Як і не стараліся выдаўцы электронных кніг, рабілі там нейкія мультымедыа штукі. Папяровая кніга — гэта круты класічны фармат, прадуманы вельмі даўно, і пакуль што ён сапраўды універсальны. Па-рознаму. Нехта любіць паперу гартаць, каб можна было аўтограф аўтара атрымаць або аўтаркі. Аўтограф аўтара, потым яны вельмі прыгожа стаяць на паліцах. Вось, некаторым это падабаецца. Ну, сэнс такі, што кніга гэта як артэфакт аказалася сапраўды чымсьці унікальным у гісторыі чалавецтва. І яна, можа быць, крыху відазмянілася з прыходам электроннай кнігі, скажем так. Ну, можа быць, газеты, напэўна, сапраўды сыдуць онлайн і ў PDF версіі, так, там што аднадзённасць. А добрыя кніжкі, наадварот, мне здаецца, што будуць. Кніжка як твор — гэта аб'ект, это артэфакт, гэта тавар і аб'ект культуры. І гэта залатое правіла кнігавыдання. Калі ты не ўлічваеш, што кніга — гэта тавар, а прадаеш як культуру, ты не прадасі. Але і калі ты будзеш прадаваць кніжку толькі як тавар... Ты ж уключыўся маркетолог, я так разумею. Не, это просто так, мы пыталіся. Я думаю, што вот гэтае спалучэнне так рэчы і матэрыяльнага і нематэрыяльнага ў кнізе захоплівае людзей, таму яны цягнуць да кнігі. Добра, мы яшчэ пра гэта пагаворым. Наступнае пытанне, каб не паспелі занудзіцца нашы гледачы і гульцы. Тут трэба расставіць у слушным парадку. Суаднясіце псеўданімы пісьменнікаў і іх сапраўдныя імёны. Янка Купала, Цётка Кубколас Раса, варыянт Лаіза Пашкевіч, Ніна Абрамчык, Іван Луцевіч, Константин Міцкевіч. Марыя, давай поговорим про книговыдание. Я веду, что, допустим, у России есть письменники, которые цалком живут там, на Заходе пагатоў, которые цалком живут со своей творчасці, з выдання кніг, для іх гэта асноўная работа. Ці хтосьці з беларускіх сучасных літаратараў можа пахваліцца тым, што ён жыве са сваёй творчасці, з продажу кніг, которые ён піша? Ну, па-першае, баюся, што твоё пытанне мне, но такое складанае, менш складанае, чым тое, которое на экране, таму я прайграю наш квіз, но это непазбежнасць. Вось, як бы, я думаю, што вы часта пытаецеся сваіх сяброў беларусаў, колькі яны зарабляюць, і што вы чуеце ў адказ. На жаль, ну, ці на шчасце, я думаю, пісьменнікі ў гэтым плане такія ж. Так, ясно. Я пропустила что-то. Карацей, я думаю, что письменники, на жаль, ці на счастье, такие ж белорусы, як усе, мы не докопаемся до продажаў, до прыбыткаў, до праўды. Але агульны адказ может быть, на жаль, такі, што беларускія пісьменнікі зарабляюць дагэтуль менш, чым заходнія калегі, а менавіта праз тое, што мы мала пакуль што. Беларускі кніжны рынок не існуе. Вось, мы яго толькі спрабуем стварыць і пашырыць. Ён існуе за кошт продажаў кніг, за кошт чытачоў, і вось над гэтым вельмі шмат пісьменнікаў і выдаўцоў працуе. А вось плюс яшчэ такі момант, што многія пісьменнікі зарабляюць дзякуючы падтрымцы культурнай, дзякуючы таму, што дзяржавы ці фонды падтрымліваюць іх творчымі стыпендыямі. І яны, напрыклад, могуць не працаваць на асноўнай працы, так, не зарабляць грошы на сям'ю, а пісаць і атрымліваць стыпендыю за тое, што не пішуць. Такой магчымасці амаль, вельмі мала пісьменнікаў беларускіх мае такую магчымасць. Но зараз, дарэчы, дзякуючы салідарнасці з Беларусю, проста нават дыяспары прапануюць пісьменнікам выехаць і папісаць у іх. Можа быць, у гэтым плане у нас з'явіцца больш... Я не кажу пра заробак, дарэчы, вельмі часта пісьменніку важна проста напісаць кнігу, бо яго ёсць такая патрэба унутраная ці нейкая амбіцыя ці духоўная верэда, як кажа Акудовіч, так? І мне здаецца, што з'явіцца больш кніжак,
я спадзяюся, і ад кніжак прыйдзе больш славы, больш новых кніжак, ну то есть больш грошай за гэтыя кніжкі прададзены, можа быць штосьці зменіцца ў нашых літаратараў. Ну, будзем на гэта спадзявацца. Значыць так, гэта Іван Луцевіч, гэта Янка Купала, Лыза Пашкевіч, цётка Константин Міцкевіч і Кубколас і Ніна Абрамчык пісала пад псеўданімам Ніна Раса. Наступнае пытанне. Чый твор быў выкарыстаны падчас стварэння серыялу HBO «Чарнобыль»? Варыянты адказу: Святлана Алексеевич, Алесь Адамович, Васіль Быкаў, Андрэй Курэйчык. Ну, глядзі, ты кажаш пра тое, што кнігавыдаўцы стараюцца стварыць беларускі кніжны рынак, но я думаю, што адна з асноўных праблем у тым, што ўсё-такі ў нас краіна пераважна рускамоўная, і людзі проста не прызвычаіліся чытаць па-беларуску. Вось ты бачыш нейкія спосабы, эфектыўныя метады захвоціць людзей чытаць па-беларуску? Вось тых, хто па-за беларускім кантэкстам, тым, хто, можа быць, цікавіцца беларускай мовай, але цікавіцца так, пасіўна. О, на мове, прикольна. Што можна зрабіць, каб нейкі... Сувязь паміж чытаннем па-беларуску і размовай па-беларуску, канешне, відавочная. І усе людзі, хто пашыраюць папулярнасць беларускай мовы ва ўсіх сферах, гэта, напрыклад, бізнесоўцы, которые оформляюць свой бізнес па-беларуску, у которых у сервісах ці ў офісах існуе беларуская мова, яны таксама набліжаюць беларускую кнігу да чытача, таму што беларуская мова робіцца чымсьці не экзатычным, чымсьці самім сабой зразумелым, і чытаць па-беларуску робіцца таксама неяк так звычайным і модным. І, канешне ж, толькі пісьменнікі гэтага не зробяць, таму што мы можам пісаць кніжкі, казаць пра самі творы, а вось саму мову і папулярнасць размовы на ёй толькі пісьменнікі не разрэкламуюць, і толькі выдаўцы не разрэкламуюць, таму што яны ствараюць кніжку, так, а ў іх крыху іншая задача. Таму гэта, канешне, задача ўсёй нашай супольнасці, так, набліжаць беларускае чытанне. Гэта і школы, гэта і дзяржава, прабачце, так, ну, ў сэнсе, што гэта проста ўсё грамадства павінна неяк дбаць пра тое, каб беларуская мова існавала. Вось, але, канешне, кожны пісьменнік, які выбірае беларускую мову, ён частка гэтага вось актыўнага грамадства. Мы, ну, вот я учора прачытала меркаванне, здаецца, Вінцука Вячоркі, што з часоў, калі Багушевіч выдаў свае кніжкі, так, выбар мовы у беларускай літаратуры свядомы. Ну, калі чалавек прыходзіць пісаць па-беларуску, ён робіць гэта свядома. Вось, і, ну, гэта дагэтуль захоўваецца ўжо больш за стагоддзя. Канешне, пішучы па-беларуску або на, ну, вот, ёсць выпадкі і дыялектах, так, блізкіх да беларускай мовы, мы набліжаем, канешне, беларускае слова да людзей і стараемся рабіць гэта неяк яскравей. Я, напрыклад, так адказала на гэта пытанне. Я вырашыла напісаць папулярны моладзевы раман. Вось я яго ўжо напалову напісала. Называется, ён выйшаў пад псевданімам Ева Вайтоўская, выдавецтва Вінушкевіч, называется «Гарэзлівы пацалунак». Гэта 600 сторонак такой моладзевай сагі. Вот можете купіць, пачытаць, што ў мяне атрымалася. Я вельмі старалася. Так, уже роман уже ёсць, так? Так, ён уже таксама год як выдадзены. Называется «Гарэзлівы пацалунак». Вось, я сабе пазначу. Прадаецца. Так, і я вот зараз пишу другую частку, но, як мы закраналі папярэднія пытанні, просто няма часу напісання у мяне, як вось, бо я мушу працаваць над іншымі задачамі. Ну, калі у мяне, як толькі мне атрымаецца, я яго дапішу, і будзе другая частка, то есть такая вельмі тоўстая сага. Вось, і там, як бы, як мне здалося, што калі я напішу лёгкі жанр беларуску, то гэта таксама будзе, як бы, дадатковай рэкламай беларускай мовы. Вось. А, умоўна кажучы, беларускі роман «Прыцемкі» маецца на ўвазе. Што-небудзь такое лёгенькае, чытво такое ты маеш на ўвазе? «Прыцемкі», дарэчы, это добры прыклад. Я, дарэчы, іх 50 адценняў шэрага. 50 адценняў шэрага я не асіліла, прабачце. Вось там, ну, зусім ужо... Хаця гэта, як бы, сіквел, нібыта, «Прыцемак», так? Але не сіквел «Прыцемак», у сэнсе фанфіт, ну, неважна, фанфіт. «Прыцемкі», дарэчы, вельмі добры прыклад, да, такой камерцыйнай літаратуры. Так, но у выніку, калі вы, я, скажем так, я просто прачытала па-украінску, дарэчы, першую частку, потым паглядзела фільм, паглядзела, што фільм, у прынцыпе, цікавей глядзець, таму што там галоўны акцэнт на гэтым вось змрочным пейзажы, который там на поўначы Амерыкі. І я просто все паглядзела па тэлевізары, таму што вот у гэтым выпадку розніцы няма.
Но по моей книжцы, напэўна, ну там іншая праблема. Я думаю, што пакуль што яна доступная толькі па-беларуску. Гэта сюжэт. Добра, толькі пачытаем толькі ў фармаце абавязкова. чытва. Да. Давай задаваць наступнае пытанне нашым гледачам. Ну, Марыйка, выбачай, цябе пасунулі з п'едэсталу. Ось. Такі лёс. У нашай гульні гэта бывае. Наступнае пытанне. Хто напісаў верш «Пахне чабор»? Актуальны ён стаў цяпер. Наталья Арсеньева, Ніл Гілевіч, Петрусь Броўка або Рыгор Барадулін. У мяне да цябе пытанне як да пісьменніцы. Ось скажы, дзеянне твайго раману ж, напэўна, адбываецца ў Беларусі, правільна? Но я его списала с японской манги, я переписала Токио на Минск, да. Ну добра, ну ты мне ж якая цікавая штука выходзіць. Вось вы, пісьменнікі беларускія, беларускамоўныя, пішаце па-беларуску пра рэаліі, пра той свет, у которым людзі гавораць па-руску. Вось ці не складана пераключацца такім манерам, ці няма ў гэтым моманту нейкай такой нейкай штучнасці, можа быць, таму што ну, у жыцці ж это ўсё інакш гучыць. А так выходзіць, што мы рускамоўных герояў перакладаем на беларускую мову, рускамоўных людзей. Не, гэта просто нам так здаецца, таму што у нас двухмоўе. Насамрэч, вот я вот зараз таксама для выдавецтва Янушкевіч, раз уже мы тут продукт-плейсментам займаемся, адрэдагавала выдатную кніжку чэшскую. Значит, Анна Цима, «Прачынаюся сібую», кніжка пра тое, як япаністка, студэнтка япаністыкі, чэшская, як бы вандруе паміж сусветамі, паміж краінамі і так далей. Там, ну, не буду здаваць сюжэт, але сэнс у тым, што там, напрыклад, уставная навела — гэта японская аповесць, як бы, которая напісаная па-чэшску. Ну, як бы, і я яе адрэдагавала, Сергей Лісіцы, перакладчык, пераклаў з чэшскай на беларускую, но пры гэтым усе чытаюць, і мы увесь чытач нават не задумваецца, што гэта навела, ў прынцыпе, ну, у тэксце яна фігуруе як японскі твор. Вось. Мова у кніжцы — гэта умоўнасць. І я магу пісаць пра рускамоўных беларусаў па-беларуску, і ну, я проста вот менавіта рабіла гэта так, каб не было гэтай вот штучнасці, не адчувалася. Але ў мяне ёсць, ну, я паставіла сабе такую творчую задачу, выклік такі. Вот у той часы, што я яшчэ такі дапісала зараз, ну, дапісваю чарнавіку, там у мяне акурат такі аўтабіяграфічны момант, героі рускамоўныя прыязджаюць у Летнік з валанцёрамі, і там яны пераходзяць, ну, в сэнсе, адчуваюць сябе беларусамі і пераходзяць на беларускую мову. І вот гэты свіч вот, у межах беларускага тэксту паказаць будзе цяжка, але я думаю, што мне гэта ўдасца. Ну, ты просто кажаш, што ён сказаў па-руску, сказаў па-беларуску, і чалавек это просто запісвае у сваім мазгу, што вот это так. Вот, мова — гэта просто вот, ну, як бы тое, на чым ты чытаеш, это мова чытання. А як у рэчаіснасці адбывалася, вось, як бы. Ну, слушно, в прынцыпе, калі, допустим, героі там какого-нибудь апавядання гэта рыбкі акварыумныя або пацукі, яны нібыта паміж сабой размаўляюць, там ж таксама яны ж неяк рыбіну мову перадаць. Як, Віталь, ты зараз удала параўнаў беларусу з пацукамі і акварыумнымі рыбкамі. Не, гэта ні якім разе не пра беларусаў, гэта пра пацукоў. Часам пацукі — гэта проста пацукі. Да, добра. Слушна, што, вядома, это Петрусь Броўка напісаў гэты верш «Пахне чабор». Дарэчы, задаць пытанне нашай госці Марыі Мартысевіч можна ў чаціку трансляцыі на Ютубе, таму калі пытанне... Задаць пытанне і адкінуць мне яшчэ далей. Ну, Марыя, выбачай, твоя роля ў дадзеным выпадку чалавека, который расказвае. А гульня — гэта так, уже прыемны бонус. А людзі змагаюцца за балы, між іншым. Так што мы працягваем. Наступнае пытанне. Добра. Тут можна выбраць некалькі варыянтаў адказу. Якія з гэтых літаратурных часопісаў не дзяржаўныя? Дзеяслоў, полымя, маладосць і макулатура. Ёсць такое меркаванне, мы працягнем нашу размову, тэма нашай сённяшняй гульні белліт, нават не беларуская літаратура, белліт, так скарочана па інтэрнэту супраць твітару. Вось скажы, інтэрнэт як уплывае на літаратуру? Ёсць меркаванне, што рана ці позна літаратуру ён заб'е, таму што рэальна людзям прасцей чытаць кароткія паведамленні ў тым жа самым мовным твітары, чым вялікія, доўгія, разгорнутыя тэксты. На твою думку, які лёс літаратуры, ну глобальна, калі нават казаць, у эпоху інтэрнэту? Ну, я яшчэ крыху журналісткай займаюся і змушаная быць на планёрках розных, дзе расказваюць журналістам, якія там апошнія тэндэнцыі ў гэтых даўжыні тэкстаў. Вось апошняя з планёрак, на которой я была, там, па-першае, сказаць, што лонгриды — это вельмі папулярны жанр ў інтэрнэце. А па-другое, я сама ведаю, як блогерка, што, вот, напрыклад, Facebook.
Значыцца, нібыта сетка створаная для тэксту, а Instagram сетка створаная для карцінак. Но, але у Фейсбуку, каб твой тэкст быў папулярнейшы, трэба дадаць карцінку. А в Інстаграме просто фоточку без подпісаў читаюць менш, чым фоточку з кароткім тэкстам. І нават вот этой вот, как это, протяг у каруселях, как это вот пишут эти блогеры, это вот очень модно. Вот это. Ну, в сенсе, что чамусьці гэта робіцца. І мне здаецца, што спалучэнне карцінкі і тэкста, яно вот комікс, это вот мега-жанр просто літаратурны. Мне здаецца, што ну, нельга так вот адназначна хараніць літаратуру, яна просто сапраўды крыху адаптуецца да тэхналогій. Можа быць, ёсць меркаванне, што вось нейкія онлайн кніжкі все-таки у будучыні будуць больш папулярныя, але яны будуць, ну, як бы, кніжка — гэта кніжка, тэкст — гэта тэкст. І можна будзе атрымаць аўтограф аўтара ў выглядзе лічбавага подпісу. Ой, дарэчы, так, уже, дарэчы, вось у серыі «Амерыканка», про которую адказвалі папярэдняе пытанне, ёсць раман Маргарет Этвуд «Пенелопіяда». Значыцца, гэта выдатны раман, дарэчы, вельмі раю рекламу почитать, але сэнс у чым? У тым, што Маргарет Этвуд адна з самых багатых пісьменніц свету, а зарабіла на свае грошы менавіта на тым, што запатэнтавала гэтую вось дыстанцыйную асадку. Вот калі мы у банку подписываем вот электронна свае документы, або такое ўжо магчыма, ну, вот, пісаць документ за 1000 кіламетраў от месца, дзе знаходзіцца партнёр, это вот грошы за патэнт капаюць пісьменніцы. Так што ну, гэта таксама дуже сучаснасць, это не будучыня. Добра, працягваем тады нашу гульню. Наступнае пытанне. Хто аўтар гэтых радкоў? Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім дазор? Чырвоны варыянт Максім Богданович, сіні Янка Купала, аранжавы Пімен Панченка, зялёны Максім Танк. Скажи, калі ласка, з чаго можна пачаць людзям, которые хочуць пазнаёміцца менавіта з сучаснай беларускай літаратурай, а не са школьнымі творамі? Можа быць, ты параіла б нейкіх, ну, на свой суб'ектыўны, натуральна, густ, нейкіх аўтараў, аўтарак, пісьменнікаў, паэтаў, з которых варта пачаць менавіта знаёміцца з сучаснай літаратурай беларускай. Таму што яна вельмі розна, ёсць вельмі спецыфічныя творы, которые не падрыхтаванаму чалавеку лепей не чытаць адразу. Вось што бы ты параіла? Я бы, насамрэч, я заўсёды, калі ў мяне задаюць такое пытанне, я пытаюся наўпрост, для каго гэтая кніжка, што любіць чытаць гэты чалавек, ці гэтая жанчына, ці гэтая дзяўчына, ці гэтае дзіцё. Таму што в залежнасці ад таго, што чалавек, у прынцыпе, любіць, адказ будзе абсалютна розным. Вось, у нас жа ёсць і, скажем так, ну, нават, ну, сёння так, такога універсальнага, можа быць, адказу быць не можа. Плюс яшчэ такі момант все-таки наконт кніг, так, што мы вот штосьці параем, а яго, этого чалавек прыйдзе ў краму, а гэтай кніжкі ў гэтай у краме чамусьці няма. Вось. Но калі чалавек настойлівы, так, ёсць бібліятэкі, можна пайсці туды. Ну, па персонале, допустим. Так. Не знаю, я вот, напрыклад, вельмі часта раю Людмілу Рублеўскую, значыцца, асабліва для людзей, которые любяць лёгкія жанры чытальныя. Любы з яе раманаў, в прынцыпе, можна і гульня ў Лібуртэні, і Пантоклев Немазіны з апошняга. Значыцца, рэч тым, што Людміла Рублеўская, яна піша такія лёгкія творы, абавязкова па схеме Караткевіча. То есть там ёсць абавязкова жаночыя гераіні вельмі часта. Штосьці гістарычнае, то бок сучасная дзяўчына распутвае нейкую загадку, звязаную з мінулым, і ў працэсе знаходзіць каханне. По-моему, это прекрасна. Пры гэтым яна схема. Так, і пры гэтым яна весь час задае нейкі антураж, то нейкі нуар, то нейкі экшн. То бок вот Рублеўская вельмі любіць з гэтым гуляцца. І яе кніжкі такія вось, можа быць, яны будуць наадварот людзям, которые больш да сур'ёзнага чагосьці схільныя, не надта спадабаюцца, але вось для лёгкага чытання крута. Каго я яшчэ параіла? Для тых, хто
Вось так. Для тых, хто любіць, ну, скажем так, Бахарэвіч, дарэчы, вельмі універсальны адказ. Дарэчы, толькі пакуль не называй творы, таму што яшчэ будзе пытанне Добра, пра творы добра. Бахарэвіча. Бахарэвіч універсальны адказ, таму што Альгерд, можна іх колькасць назваць, он напісаў 15 романаў, ўжо, не, чакайце, вот з гэтымі апдэйтамі, которые там уже электронныя, там больш, я збілася на 15-м. А Альгерд напісаў вельмі шмат класных кніг. Вот пасля нашага пытання, так разумею, звязана з Бахарэвічам, я скажу, якія кніжкі, да, я рэкамендую. Давай. Добра, наступнае пытанне тады, паехалі. Натуральна, што гэтыя радкі напісаў Максім Богданович. На якім фота пісьменнік Альгерд Бахарэвіч? Ну ось, фота 1, фота 2, фота 3 або фота 4. Ось. А раскажы, з Альгердам Бахарэвічам як даўно ты знаёмая і вось чым от адметная яго творчасць, ось як бы ты яе пісала? Альгерд, ну, скажем так, всю сагу наших дачыненняў рассказывать вельмі цяжка, но хочу похвалиться, что Альгерд мяне месяц таму разбанил Facebook. Это значит, апошняе, што здарылася. Прычым я яго вельмі прасіла, таму што мне для працы было трэба, ну, трэба ж чытаць актуальнасць. Вось, але, як бы, да, вот этот эпизод, ну, мне, правда, весь час баняць сябры ці пісьменнікі, это такое нормально. Ну, пісьменнікі вельмі чулыя, відаць, натуры, гэта творчыя людзі. Ну, забаніў, я лічу, што ён, ну, я просто, скажем так, у перыяд пандэміі дазволіла сабе, ну, в сэнсе, што калі людзі не маглі абняцца, сустрэцца, пашкадаваць адно аднаго, дазволіла сабе нейкі такі рэзкі жарт, который не зразумеў пра яго адну кніжку. Ну, то бок, это нормально для пісьменнікаў, так выразіцца. Але, значыць, Альгердам, я яго ведаю, конечно, даўжэй, чым ён, таму што я была аднакурсніцай ягонай жонкі шкалісці, і тады вот бачыла гэтых вот усіх пісьменнікаў, знакаміты Бомбамліт і Шмерцверк, которые выступалі. А потым просто ўжо калі дайшло да дачыненняў, вось Альгерд стаў, мы з ім бачыліся, вот помню самы момант, калі мы з ім разам былі на фестывалі у Львове, і ён мне прывёз з Гамбурга такую сувенір. Вось, і тады неяк было бачна, што Альгерд уже хутка вернецца ў Беларусь, таму што ён вельмі па нас сумаваў усіх, вельмі хацеў быць часткай беларускай літаратуры, хоць ён быў у эміграцыі нейкі час. Вось. Так, я чытала, конечно, большасць яго кніг, не все, но большасць, і вельмі люблю. Пра кніжкі яшчэ будзе пытанне? Ну, скажем, пакуль не называй, а просто сцісла, чым адметнасць яго творчасцю для чалавека, который не знаёмы, чым можа зачапіць Бахарэвіч? Ведаеш, ён можа, адразу кажу, чым ён можа адштурхнуць. Ён, значыцца, не хоча спадабацца. Он, значыць, і хоча спадабацца, і не хоча спадабацца. Вось, ён такі ў яго вот эта супярэчнасць. І ён выглядае вельмі мізантрапічным, тому што ён піша. Але з гэтай мізантрапіяй все адно выходзіць вельмі вялікі гуманізм, і ў выніку этот катарсіс, которого мы чакаем у літаратуры, ён заўсёды наступае, калі ты чытаеш Бахарэвіча. Але часам гэта ідзе праз вельмі змрочныя падвалы свядомасці беларускай, у которые мы самі не хочам зазіраць. Ён нас туды опускае. Да, туды праводзіць, і потым, калі ты бачыш святло ў канцы туннелю, выходзіш на гэтае святло, у тебя адразу такая палёгка. Вось, гэта такі асноўны эфект ад ягонай творчасці. Не ўсе гэта любяць, не ўсе любяць хадзіць па падвалах такіх, але ну, ёсць людзі, которые аднойчы дзейцівшы гэты шлях ужо не могуць спыніцца. Добра, працягваем. Наступнае пытанне. Тут можна выбраць таксама некалькі варыянтаў адказу. Двойны намінал. Якія з гэтых твораў напісаў Альгерд Бахарэвіч? Каты Амерыкі, сабакі Еўропы, Нюрнбергскі працэс і гамбургскі рахунак. Ось, калі ласка, выбірайце з гэтых варыянтаў, тут можа быць не адзін з іх, а некалькі нават слушных. Ну, глядзі, я пачытаў біяграфію Альгерда Бахарэвіча, розныя літаратурныя яго ўзнагароды, рэгаліі. У мяне такое ўражанне, што Бахарэвіча, мяркуючы па колькасці моўны, которая перакладзена на яго кнігі, ведаюць лепей недзе там, на захадзе, чым у Беларусі. В прынцыпе, я так разумею, што для многіх беларускіх пісьменнікаў то уласціва. Чаму так адбываецца? Мне здаецца, што гэта хібна. Бахарэвіч адзін з самых нашых на сёння вядомых пісьменнікаў. Можа быць, 10 гадоў таму было так, як ты кажаш, але зараз і продажы, і
той, як, ну, наколькі ён запатрабаваны у журналістаў. Мне здаецца, што гэта ўсё, ну, ён адзін з самых наших вядомых у Беларусі пісьменнікаў. То бок я памыліўся. Может быть, не самых любимых, але самых вядомых, потому что Альгерд кажу, што ён не хоча спадабацца, ён вельмі часта кажа непрыемныя рэчы. Вось у гэтым плане яго можна параўнаць з Такарчук Ольгай, которая нобелевская лауреатка з Польшы, але которая апошнія некалькі гадоў перажывае просто жах на радзіме, і цкуюць. І нават я недавно прачытала, што пасля яе апошняга выказвання італьянскай прэсе, дзе яна параўнала Польшу з Беларусю, там палякаў з беларусамі, не помню дакладны кантэкст, польскія патрыёты абурыліся такому ганебнаму параўнанню і сталі ёй дасылаць парваныя кніжкі ці сапсаваныя нейкім чынам. Ну, то бок сэнс такі, што... пісьменніца, напэўна. Да, але сэнс такі, што гэта нобелевская лауреатка польская, і Альгерд, напэўна, можа быць таксама з разраду наших такіх аўтараў, которые за кошт, ну, таго, што ему важно быть собой, сказать правду. Вот, в принципе, як і Святлана Алексеевича, так само шмат кім не вітаная ў Беларусі за непрыемныя рэчы, которые кажа. Ну, то бок пісьменнік, калі піша менавіта сур'ёзную літаратуру, ён не павінен кімся падабацца, так я разумею, важная такая рыса? Значыцца, не, ёсць, я думаю так, што калі пісьменнік хоча ўсім спадабацца, ну, я не буду просто адмоўныя прыклады прыводзіць, а то мне зноў... Ну, можна прыклады з іншых літаратур, не з беларускай. Ой, цяжка. Ну, знаете, што універсальны зноў жа прыклад, я буду хадзіць толькі па вот правераных. Вот Паулу Коэльо, хороший пісьменнік бразільскі, который всім падабаецца, но как бы крытыкі часам на іх... Вот яшчэ, дарэчы, хороший прыклад з расійскай літаратуры, это Евгений Гришковец. Ён, это пісьменнік, который падабаецца чытачу, вельмі, прычым, ну, самому рознаму, масаваму, і да такой ступені, што ў яго там збіраліся арміі прыхільнікаў, якія ладзілі набегі на ягоных крытыкаў. Вось, калі Таня Заміроўская, калі Гришковец выступаў у Менску, і Тацяна Заміроўская, таксама зараз, дарэчі, беларуская пісьменніца, вядомая, напісала не вельмі добрую водгук пра яго кніжку, на яе наляцелі ў інтэрнэце вот гэтая армія прыхільнікаў Гришковца. Я тады яшчэ придумала каламбур, што ради красного словца не пожалела Гришковца. Добра, працягваем наступнае пытанне. Ну, пакуль у нас не мяняецца тройка лідараў. Хто з гэтых беларускіх літаратарак была датычная да ўраду БНР? Алыза Пашкевіч, цётка, Святлана Алексеевич, Ларыса Геніюш або Раіса Баравікова. Вось глядзі, Марыя, калі я чытаю, допустим, пра савецкую беларускую літаратуру савецкага перыяду, там пачатак 90-х гадоў, у мяне ўзнікае ўражанне, што ўсе самыя вядомыя постаці гэта ўсё-такі мужчыны. Жанчыны, безумоўна, прысутнічалі, але збольшага неяк так ўражанне, што ў савецкі час жанчыны былі збольшага ў паэзіі, а вось менавіта ў такіх вялікіх жанрах кшталту раман мы бачылі збольшага пісьменнікаў мужчын. А што ў нас цяпер з гэтымі гендернымі суадносінамі, на твой погляд? А можна ж абвесціць адказ на гэтае пытанне, которое зараз вісіць? Да. Не, пакуль не трэба, пакуль не трэба. Не. Добра, ну вот калі ты яго абвесціш, я тады яшчэ скажу одну важную рэч, ну, то есть як толькі, да? Так. Вось, але ў прынцыпе ёсць вось тут хто у нас ёсць? Раіса Баравікова, напрыклад, да? Значыцца, про Раісу Баравікову мне ёсць выдатная гісторыя, заўсёды расказваю. Значыцца, яна... Вот, а далі ўжо адказ, да? Так, мы уже бачым адказ. Гавары, давай. Тады я пачну з Ларысы Геніюш. Недавно я прочитала, скажем так, гісторыкі гэты факт ведалі даўно, я не гісторык літаратуры, спажывец таксама, а гісторыя літаратуры. Я прочитала про тое, што калі паміраў прэзідэнт БНР, здаецца, Крычэўскі у эміграцыі, ці Захарка, я не помню, хто там апошні быў. Значыць, сэнс такі, што яны там усе жылі вельмі бедна, вельмі нямогла, і, у прынцыпе, была праблема з пераемнасцю. І ён паклікаў Ларысу Геніюш і сказаў, што прызначае яе сакратаркай БНР, і ён бы ей даў прэзідэнцтва, но она жанчына. Ну, як можа прэзідэнтам БНР быць жанчына? Ну, не под жанчыну все. Да, ну, то есть это не проблема конкретного человека, на жаль, это проблема ўсёй нашай беларускай сістэмы была і ёсць, можа быць, была. Ментальнасць, я б нават сказаў. Да, ментальнасці, да. Ну, сэнс такі, што, як мне здаецца, што калі б Ларыса Геніюш слухала мужчын, то ў яе лёс склаўся іначай. Значыцца, але вот, ну, сэнс такі, што, і я думаю, што калі б прэзідэнцтва БНР перадалі Ларысе Геніюш, то вот я думаю, что нам бы не спотребилась сёлета Светлана Тихановская.
Вось это моя такая асабістая думка, потому что гэта была вельмі моцная жанчына, вельмі рэальна здольная да нейкіх кіраўных рэчаў, но яна слухалася мужчын увесь час, і тут ж такі час быў. Хаця сама была вельмі моцная характарам. Ну што, давай наступнае тады пытанне задаём, што мы бачым. Так. Тут двойны намінал, таму што складанае. Ну як адносна, каму як? У якім з раманаў Віктара Марціновіча дзеянне адбываецца ў будучыні, дзе Мінск ператварыўся ў вялікі кітайскі квартал? Сфагнум, возера радасці, рэвалюцыя і мова. Вось давай пагаворым трошкі пра Віктара Марціновіча, таму што з беларускіх пісьменнікаў, акрамя Альгерда Бахарэвіча, ён, напэўна, адзін з самых паспяховых, мяркуючы па колькасці выдадзеных кніг, па колькасці прададзеных, ён на слыху, пра яго гавораць. Як лічыш, за кошт чаго спадар Марціновіч змог дасягнуць такога поспеху? Ну вот Віктор Марціновіч мяне яшчэ не разбаніў, таму пра яго мне гаварыць вельмі трэба асцярожна, то ніколі з бану не выйду, нават не ведаю, што сказаць. Марыя, хто сябе яшчэ не забаніў з беларускіх літаратараў? Ой, не ведаю нават. Я думаю, што пасля гэтага фільма траплю ў бан шмат да каго. Віктор, я думаю, што, значыцца, наконт Віктора тут праблема, што ён вельмі ўразлівы да крытыкі, і яго можна толькі пахваліць. Ну, давай пахвалім. За што яго можна пахваліць, раскажы. Ну, яго, знаеш, яго можна пахваліць... Ой, я калісьці нават ведала, што яго можна пахваліць, а зараз гэта самае ўжо... Ну, чым ён стаў такім папулярным? Чым ён зачапіў чытача? Мне здаецца, што тут вялікае значэнне мела тое, што яго быў добры старт як у вядомага журналіста. То есть ён быў вядомай асобай, і ну, сэнс такі, што чалавек, который працуе ў медыа, ён у пэўны час дасягае столі, што бы ён не рабіў. Ну, або ён купляе тэлеканал, або ён робіць штосьці іншае. І вось я думаю, што Віктара была ўнутраная патрэба сябе неяк развіць у іншую сферу, і ён стаў як бы пісаць кнігі. Но з гэтай вось пасткі журналізму ён, можа, не выйшаў. Ну, прынамсі, я спынілася на кніжцы «Ноч». Там ужо было крыху палепш, но там праблема была, скажем так, з мовай. Віктар вельмі это добра, да яго можна пахваліць за тое, што ён піша па-беларуску. Вось, дарэчы. Хаця ён спачатку рускамоўным аўтарам быў. Ну, не спачатку, яму гэта вельмі цяжка даецца, ён залежыць ад рэдактараў, і ўсё адно застаецца нейкая штучнасць для тых людзей, якія ведаюць мову або чытаюць па-беларуску больш. Але ён упарта гэта робіць і вельмі свядома, і больш за тое, ён з самага пачатку хацеў быць беларускім пісьменнікам. Вось, ён меў магчымасць стартаваць як расійскі такі аўтар, ну, скажем так, па-савецкі, без указання таго, што ён паходзіць з Беларусі, зрабіць кар'еру ў Расіі, но ён... Ну да, но ён не выбраў сабе гэтай сцежкі, ён свядома застаўся беларускім пісьменнікам. І, ну, пры гэтым, пры ўсіх гэтых мінусах гэтага, так, пры тым, што ён не можа выдавацца вялікімі накладамі, такімі, як марыў бы, напэўна, калі б выдаваўся у Расіі. Ну, нават не ў Расіі, а для рускамоўнага арэалу свету, тому што па-руску чытаюць ва ўсім свеце. Ну, это вядома. Дарэчы, у украінскіх пісьменнікаў і культурных дзеячаў тая ж самая сітуацыя. Ты выбіраеш, або ты па-руску гаворыш і працуеш і зарабляеш большыя грошы, або ты працуеш для душы па-украінску. Такая ж сітуацыя. Але нават у украінскага пісьменніка, аўдыторыя украінскамоўнага пісьменніка, аўдыторыя большая, чым беларускамоўнага. І таму, да, і таму кожны з нас, хто піша па-беларуску, гэта такі, ну, такая місія, як я казала ўжо. Вось за тое, што ўзяў сабе гэтую місію, Віктар, па-моему, заслугоўвае... Вось яго акурат яго раман. Але літаратурныя нашы з ім спрэчкі, нейкія дробязі, рэчы, гэта там... Ну, у кожнай кніжцы гэта па-рознаму. Заўсёды гэта такія крытычныя баталіі. Вось, можа быць, не варта зараз... Ну, у кожнага сваё меркаванне, гэта натуральна. Давай працягнем, тому што у нас пытанняў яшчэ засталося многа часу не вельмі. Хто з беларускіх літаратараў выкупіў палац на Палессі, каб аднавіць яго? Это такі цікавы выпадак. Адам Глобус, Андрэй Горват, Андрэй Хадановіч, Сергей Календа. Дарэчы, з кім з гэтых літаратараў табе даводзілася быць знаёмай асабіста? З усімі, з Горватам, толькі апроч Горвата, да. Значит, Горвата, з Горватам не, таму што ён сам па сабе такая асоба. Ну, он, скажем, замкнёны чалавек. Одиноко стоящее дерево.
Одиноко стоящее дерево. Такое, ну не, это только комплимент ему, так. Так, значит, с Худановичем мы кумы, мы детей крестили. С Календом... Кумовство белорусской литературы, оказывается. Вот, абсолютно, да. Календа, значит, Календа, мы з ним учились в одной школе, у нас была агульная наставница белорусской мовы. Вось, про который мы з прыемнасцю плеткарам калі сустракаемся. А з Адамом Глобусам вот літаральна ўчора па тэлефоне размаўляла, да, вот ведаеш нават чаму. Так, вось, так. Але ён мы з ім в таких цёплых стасунках, і ён карціну дарыў. Вот, правильно, што Андрэй Горват, сапраўды ён пасля таго, як напісаў сваю знакамітую кнігу «Радзіва прудок», яшчэ купіў гэты палац. Наступнае пытанне ў нас. Да, вось бачыце, так выглядае Андрэй Горват. Дарэчы, вось сцісленька, літаральна так хвілінку. Як ты лічыш, чаму «Радзіва прудок» так зачапіла аўдыторыю? Ну, здаецца, вельмі просты жанр. Просто такія жыццёвыя нататкі, фейсбучныя. Тому у Фейсбуку мы там тонны чытаем розных допісаў штодня. А вось зачапіў Горват. Чым сакрэт, на твой погляд? Мне здаецца, што адказ, дарэчы, можа быць у другой кніжцы. Андрэй вельмі захацеў менавіта таксама развіцца як пісьменнік і стаў прыслухвацца да крытыкаў і пісаць штосьці больш сур'ёзнае за вот этой нататкі кароткія. Але кароткія нататкі, тым не менш, былі бестселлерам. Ну вось, да. Ну, пераход да іншага жанру, нейкаму, ну, скажем так, кніжка, боже мой, прэм'ера, так? Другая кніжка, і вона ўжо, скажем так, не мела такога розгаласу, такого фурору, значит, ну, я вот аккуратно нашла до себе отказ о том, что вот, ну, нельга менять инструмент, калі вот спрацавалі менавіта гэтыя вот нататкі. Я думаю, там яшчэ быў шэраг абставінаў, потому что кніжка, ну, скажем так, кніжка была яшчэ часткова рэаліці-шоу, так? Гэтыя нататкі ж з'яўляліся ў інтэрнэце, і людзі маглі нават паўплываць на... Это літаратурны серыял просто. Так, яны маглі штосьці спытацца ў аўтара, ён адрэагаваў на каментары, напісаў новае, і вот гэты працэс потым стаў кніжкай, якая зноў жа была прэзентаваная ў інтэрнэце, праз інтэрнэт разрэкламаваная. Такі, рэальна такі быў аркестр усіх. Сімбіёз інтэрнэту і літаратуры. Інтэрнэту, літаратуры, можа быць, таксама крыху журналістыкі, хаця, канешне, Горват, ну, вот акурат, хоць ён мае таксама мінулого журналіста, яго журналістам па тым, што ён піша, называць немагчыма, ён, канешне. Ну вот, мне здаецца, што вот момант, калі ён выкупіў гэты палац і его аднаўляе, гэта таксама такі вельмі, ну, як творчы акт, так? Ён чалавек хэпенінг. І часам гэта заканчваецца кніжкай, часам не заканчваецца, но я думаю, што ён заўсёды будзе спрабаваць цяпер выдаць кніжкі, гэта добра, і, значыць, ну, гэта такі, менавіта, той момент, знаете, я часам кажу, что вот, например, часам есть книжка некая популярная, докладнее так, есть некая популярная тема, вокруг которой есть книжка, компьютерная гульня, кино, маечки, мерч, так. И вот Горват подобный до такого момента, так, вот такого чогось жанру, ну, в сенсі, такої темоутварального, так. То есть Горват, у него есть шмат часов бренд, да, вот я, до речі, так і написала в другой рецензії, що це чоловік-бренд. І, ну, гэта вот як бы такі яго феномен, ну, і гэта здорава таксама і для беларуса, што у нас есть такі чалавек, і мне цікава вельмі, што ён далей напіша, як ён напіша. Вот я менавіта кажу, што у чым праблема, што аналізаваць гэта толькі як літаратуру вельмі цяжка, а калі ты крытык, табе прыходзіцца толькі чытаць як літаратуру. І, ну, а не ўлічваць гэтых момантаў таксама нельга. Ну, тое, што па-за літаратурных. Добра, мы працягваем, таму што нас людзі чакаюць, чым закончыцца гульня. Якое з гэтых выдавецтваў выпускае кнігі пра Гарры Поттера ў перакладзе на беларускую мову? Варыянты адказу. Янушкевіч, Логвінаў, мастацкая літаратура, Галіяфа. І ў многіх узнікае пытанне, навошта перакладаць таго ж Гарры Поттера на беларускую мову, калі многія прачыталі ўжо па-руску, но хтосьці ўвогуле стараецца чытаць у арыгінале. Ну, па-руску, прынамсі, усе прачытаць могуць. Твой адказ на гэта пытанне. У мяне нязменнай з таго часу, як амерыканку выпусціла, ну, от менавіта таму, што Гарры Поттер — гэта дзіцячая кніга. Тое, што у нас некаторыя з нас прачыталі яе ў студэнцтве, гэта толькі тэхнічны збой, вот, як бы.
як людзі 19 стагоддзя, многія таксама у сталым веку толькі прачыталі Жюля Верна, так? Таму што ён напісаў кніжку пазнейшым, яны былі дзецьмі. Гаррі Поттер — гэта дзіцячая кніга, і падрастаюць дзеці. От у мяне, напрыклад, уже бегаюць людзі, которые праз пару гадоў, думаю, што з прыемнасцю прачытаюць Гаррі Поттера. І яны ўжо змогуць гэта рабіць па-беларуску, дзякуючы Алені Петровіч, перакладчыцы, і выдавецтву Янушкевіч. Я безмежна ўдзячная, што так ёсць. І зараз вось яны чытаюць, ну, ім чытаюць, мы чытаем ім Піпі доўгую панчоху, Карлсона па-беларуску, і нават Чапаліна па-беларуску, хоць кніжка з рускай мовы перакладзеная, но яны ўжо нават не ўсведамляюць. Ну, таксама яны, в прынцыпе, не задумваюцца, што гэта на беларускай мове кніжка, для іх гэта сюжэт, который вось ёсць, з якога яны выцягваюць нейкую гісторыю, нейкія прыклады. Вось, напрыклад, мае сыны Сымон і Лявон, яны выйгралі конкурс па пад'ёме каня. Быў конкурс у інтэрнэце гонар Піпі доўгай панчохі, надо было падняць каня. Вот яны яго вельмі класна паднялі, і ім далі прыз. Так што, это жывы быў конь, прабачце, і драўляны? Ну, там можна было падняць любого коня, яны паднялі плюшавага коня, такога вялікага, лебёдкай, на другі паверх ложка. Ну, іх цэлая аперацыя была. Ну, нейкі сюррэалізм. Добра, ну, працягваем. Гэта конкурс такі прыдумалі, да. Выдавецтва Янушкевіч сапраўды выдае Гаррі Поттера на беларускай мове, ўжо 2 кнігі выйшлі. А я сказала ранейшым пытанне ці пазней? Слухай, па-моему, ўжо пазней, там, разумееш, хто ведае, той паспявае адказаць раней, таму не перажывай. Добра. Так, наступнае. Хто з рускамоўных пісьменнікаў Беларусі напісаў раман «Бывший сын»? Варыянты адказу. Саша Філіпенка, Дмітрый Строцаў, Святлана Алексеевич або Віктор Марцінович. Что такое кароткае пытанне, кароткі адказ? Пісьменнікі, которые жывуць у Беларусі, але пішуць па-руску. Яны чые? Яны беларускія, рускія, або яны недзе паміж? Ну, Саша Філіпенка, дарэчы, яго выдатная беларуская мова, і ён сувязі з беларускай, ну, хаця ён жыве ў Расіі акурат зараз. Я на гэтае пытанне таксама коротка адкажу, каб не разводзіць вялікай тэарэтычнай дыскусіі. Мне здаецца, што пісьменнік, які адносіцца да Беларусі нейкім чынам і піша на беларускія тэмы, але па-руску, ён мае выгоду таго, што ён можа быць і беларускім пісьменнікам, і рускім пісьменнікам. Але, на жаль, тут, ну, скажем так, гэта ў ідэальным свеце. На жаль, наша культурная парадыгма Расіі і Беларусі нібыта прымушае іх выбіраць. Цісне на іх, вось, або адмовіцца ад беларускасці, або адмовіцца ад расійскасці. Хаця мне здаецца, што тую ж вот неназваную тут Таню Заміровскую можна аналізаваць і ў кантэксце таго, што яна жыла ў Барысаве і піша, як і Станкевіч і Алена Брава. Пісьменнікі з Барысава. Заміровская, Станкевіч, Алена Брава. Іх можна аналізаваць вось па прынцыпе, чаму ў Барысаве ствараецца такая вось сюррэалістычная літаратура, такая некая змрочная, таксама не это пытанне ўжо пра сам Барысаў, напэўна. Да, напэўна, але таксама яна можа быць аналізаваная ў шэрагу тых расійскіх аўтараў, якія духоўныя блізкія. І вот зараз яна выпусціла раман «Смерці нет», і яго акурат вельмі моцна рэкламуюць у Расіі, бо ён сур'ёзна ўжо выдадзены так вот з прамоцыяй. І гэта выдатна, да, што і мы можам пачытаць Заміровскую, сказаць, вось гэта наша пісьменніца, і яны. Ну, гэта проста выгода. Калі штосьці мае два коды, это значыцца, трэба выкарыстоўваць дзве магчымасці, а не так, што ніводныя. Вот у нас праблема, часам рускія літаратары трапляюць у гэту рускамоўную такую пастку, што не там іх не прымаюць. А трэба назваць, свечка, ні шорту кашарга. А трэба, каб... Добра, ну, напэўна, на гэта мы пагодзімся. Наступнае пытанне, мы бачым, што у нас тут адбываецца ў табліцы. Саша Філіпенка, вот так выглядае для тых, хто раптам не ведае. Наступнае пытанне, можа, падбіраемся да канца нашай гульні. Двайны намінал. Мурал з выявы якога беларускага пісьменніка з'явіўся ў Капылі? Ну, нядаўна. Вячеслав Адамчык, Віталь Вольскі, Іван Мелеш і Алесь Адамович. Ну, гэта мы зараз называем пісьменнікаў, которых праходзяць у школе ў тым ліку. Ну, вось у мяне такое ўражанне ўзнікае, што ў школьную праграму па беларускай літаратуры адмыслова падбіраюць такія творы, пасля которых беларускую літаратуру чытаць не хочацца. Можа быць, ненаўмысна гэта робіцца, але яно так. Вось як бы ты, як маці, у которой дзеці падрастаюць, бы памяняла праграму па беларускай літаратуры, каб дзеці ўсё-такі цікавіліся ёю? Зноў жа смешнае супадзенне. Вось мы, калі пачыналі наш эфір, я перакідвала дызайнеру фотку Алеся Адамовича. Мы таксама ў робаце пастаўляем зараз, то бок. Я все-таки, напрыклад, чытала кніжку «Я з вогні на вёскі», Габрыль Адамович Калеснікаў у дзяцінстве.
і на мяне яна зрабіла вельмі моцнае ўражанне. І вот мы з табой таксама казалі, што Броннай Градзе я зараз знаходжуся каля месца масавага знішчэння габрэяў, і для мяне гэта такі важны факт біяграфіі, што мае сваякі жылі тут, жывуць, і мае продкі. А я не з тых людзей, которые будуць штосьці адмаўляць у літаратуры, і я з цікавасцю чытала школьную праграму, нават тую, которая была такая нецікавая. Бясконцыя паны, сяляне, прыгнёт, вось гэта ўсё туга. Па-першае, яны не бясконцыя. Па-другое, нават зараз, вось скажу, што я сяджу ў вёсцы, і мои дзеці, напрыклад, вельмі здзівіліся, калі ім сказалі, што вёска гэта нешта кепскае. Так? Вот, напрыклад, я хацела паказаць, гэта інтэр'ер. Ой, як аўтэнтычненька. Так, гэта тое, так выглядае, толькі шпалеры я калісьці пераклеіла у тэму, так? А так это інтэр'ер, і тое так было. Там былі бярозкі, у меня тут гіацынты нейкія. Значыцца, сэнс такі, што гэта зрабіў мой дзед Палескі, так? Тут вельмі класная хата, і самае галоўнае, што яна выглядае, вось інтэр'ер выглядае дакладна так, як у кніжцы пра Фіндуса і Пэтсена. Вот такая кніжка ёсць, которую все дзеці любяць ва ўсім свеце, шведская. І мае дзеці перакананыя, што гэта кніжка пра такога дзеда, як іх дзед. І яны не разумеюць, і там такі апісаны дзівак, такі, который жыве на хутары адлюдна, з катом нейкім размаўляе. То есть сэнс такі, што вёска, да, і гэтыя паны і сяляне, гэта не прычына, наадварот, гэта зараз выходзіць у моду назад. Людзі, наадварот, па-моему, Ажэшку і Хама, мне здаецца, што чытаюць з большай цікавасцю. Людзі хаты на вёсках купляюць. Скажем так, в принципе, у меня до школьной программы такая претензия, что ее, в принципе, треба вельмі моцна рэфармаваць, і просто цікава, сэнс такі, што любая літаратура павінна выкладацца праз гісторыю пра гэтую літаратуру. А кніжка гэта ўжо дадатак, стымул да чытання. Калі тебе расказваюць, як гэта ўсё стваралася, то потым просто ты... І, скажем так, магчыма, скажем так, чытанне павінна быць чымсьці пазакласным менавіта, так? А ў школе гэта толькі фрагменты, толькі... Мне вельмі падабаецца, здаецца, у польскай школьнай праграме, там, в прынцыпе, няма мовы і літаратуры. Там ёсць паланіст, польскі язык, это язык польскі, включае і мову і літаратуру. Не падзяляюць. Тут у нас суфіксы, тут людзі на балоце. Не падзяляюць. У нас штосьці такое інтэрактыўнае таксама так быць, калі ты прачытаў кавалак з людзей на балоце, а потым напісаў, напрыклад, эсэ на мове той вёскі, дзе ты летам адпачываеш. Гэта было цікава. Да, напрыклад. Добра, працягваем. Наступнае пытанне. Вот бачыце, Алеся Адамовіч, так выглядае гэты мурал, который з'явіўся. Можна выбраць некалькі варыянтаў адказу. Якія з гэтых літаратурных прэмій сапраўды існуюць у Беларусі? Прэмія імя Ежы Гідройца, мядовая прэмія, залаты Арфей або прэмія цёткі. Скажы, літаратурныя прэміі, которые ўручаюцца пісьменнікам, наколькі яны сапраўды адлюстроўваюць даробак таго ці іншага аўтара? Таму што часта ўзнікаюць спрэчкі ў тым жа самым Фейсбуку, я чытаў водгуле нейкіх такіх дыскусій, што зноў там прэмію не таму далі. Прэмія гэта для пісьменніка вельмі важна, так. Таму што, па-першае, як мы казалі пра тое, што пісьменнікі павінны з чагосьці жыць, і ў шмат у якіх краінах прэміі гэта такі абы-які прыбытак для пісьменніка. І стымул пісаць цікава, так? І стымул пісаць. Но насамрэч, нават калі прэмія, ганкураўская прэмія, яна мае, здаецца, фонд 1 еўра ці 1 франк там было калісьці. Значыцца, но ўзамен за гэта чалавек атрымліваў статус лаўрэата і замовы, так, вядомасць, публікацыі, зноў жа, все адно гэта неяк модна казаць. Піар, да. Сімвалічны капітал, лепш назваць. Пісьменнікі, насамрэч, чаму пісьменнікі пішуць, нават сакрэт такі, нават калі яны не зарабляюць грошы, таму што сімвалічны капітал часам не менш важны за звычайны капітал. То есть часам людзі ўсё жыццё зарабляюць грошы, каб потым за вялікія грошы купіць тое, што іншы чалавек здабывае сабе аўтарытэтам, вядомасцю, нейкімі талентам, так, вось як гэта можа быць з пісьменнікамі. Таму, напэўна, людзі стараюцца быць, мараць аднойчы прачнуцца знакамітымі. А прэмія гэта, насамрэч, так, я як супрацоўніца ПН ведаю, што арганізаваць прэмію гэта вялікая праца, гэта вялікая цяжкасць.
і ну як бы пры гэтым публічна абавязкова камусь хтосьці будзе пакрыўджаны. Ну але можна падзякаваць толькі людзям з панцэнтра, которые былі да мяне і будуць пасля мяне. Я, дарэчы, прэміямі не займаюся зараз у панцэнтры, я займаюся выданнем кніжак ці літаратурнымі праектамі, вось мае калегі, яны арганізуюць гэтай прэміі. Я просто ведаю, якая гэта цяжкая праца, як цяжка скаардынаваць журы, усіх памірыць, знайсці, каб ніхто не сварыўся. Вось, ну і пры гэтым, нейкі пісьменнік у выніку атрымлівае прызнанне, бонус. І я таксама скажу, што шорт-ліст прэміі гэта таксама вельмі важна. Вот, усе кніжкі, которые уваходзілі ў шорт-лісты, можна глядзець на сайце гэтых прэмій і смела іх рэкамендаваць і чытаць, бо гэта прачытана. Давай паглядзім, дарэчы, якія прэміі сапраўды існуюць у Беларусі. У нас існуюць сапраўды... Так, стоп, нешта праляцела. Хто напісаў повесть «Аблава», герой которой уцякае з ГУЛАГу? Васіль Быкаў, Святлана Алексеевич, Ян Кабрыль, Уладзімір Арлоў. Але мы вернемся да пытання пра прэміі. Не існуе толькі прэміі «Залаты Арфей». Такой беларускай прэміі няма, а мядовая прэмія, гэта ўручаецца пісьменнікам і літаратарам з Брэшчыны, ўручае Мікола Папека, паэт, пчаляр, ўручае пуд мёду. Спраўда, ёсць прэмія таксама Ежы Гідройца імя і імя цёткі. Ну, ось, дарэчы, гэта такі вельмі драматычная такая повесць. Я помню, што раней на школьнай праграме была, вось, правда, не ведаю, ці засталася на цяпер дагэтуль, ці зараз тыя дзеці вывучаюць у школе. Таму што повесць сапраўды вартая, таму што там героя у выніку, которага ловяць пасля таго гунцёў з ГУЛАГу, пераследуе ўласны сын. Уласны сын кіруе гэтай аблавай. Так што хто не прачытаў раптам гэты твор, таксама вельмі раім прачытаць. Зараз мы пабачым, колькі у нас будзе правільных адказаў на гэтае пытанне. 11 чалавек у нас ужо адказалі. Нагадаю, што ацэньваецца не толькі правільнасць, але і хуткасць адказаў. Васіль Быкаў, так, ну хтосьці напісаў, што Святлана Алексеевич, не, Святлана Алексеевич піша все-таки дакументальныя рэчы, вось, за што атрымала Нобелевскую прэмію. Дарэчы, это вельмі цікавы, па-моему, выпадак, калі чалавек атрымаў Нобелевскую прэмію за дакументальную, па сутнасці, прозу. Ну, гэта добры прэцэдэнт, таму што калі далі прэмію Алексеевич, хтось сказаў, што гэта прэмія таксама Хантару Томпсону, который увёў. Вось, сэнс такі, што нон-фікшн зараз вельмі сур'ёзны жанр літаратуры і жанр з такім неабыякой будучыняй, а напісаць нон-фікшн кнігу часам цяжэй, чым мастацкую. Таму што ну, ты яшчэ маеш справу з жывымі людзьмі, з іх рэакцыяй на гэта, з іх лёсамі і з такой вельмі сур'ёзнай палітыкай прыватнасці ў свеце, которая зараз шануецца. Як, ну, вельмі часта атрымлівала, калі я спрабавала пісаць нешта аўтабіяграфічнае, у сэнсе дакументальнае, я атрымлівала пытанне людзей заходніх, напрыклад, і нават ад расіян: а ці вашы героі ведаюць, што вы пра іх напісалі? Вот, ці вы збралі іх згоду, ці вы мянялі дэталі? Ну, то бок гэта вельмі такое... Ну, то неабыякая работа, я згодны. Працягваем. Што мы бачым? Зноў-такі не мяняецца на сёння тройка лідараў. І пытанне тут таксама трэба расставіць у правільным парадку. Саднесіце фоты і імёны беларускіх паэтак. У нас ёсць варыянты: Юлія Тимофеева, Анка Упала, Наста Кудасова, Вальжына Морт. Я так разумею, што з большасцю гэтых паненак ты таксама знаёмы асабіста. Ну, з сабой... Вот, слухайте, вот зараз я это пытанне зноў не змогу адказаць, потому что... Так, чакайце. Да, это проблема, потому что я... Все, короче, я проиграла гэты квіз, потому что это тэхнічная чыста праблема. Ну нічога, дай людзям пагуляць, ты ж у гэтым кантэксце знаходзішся літаратурным, а камусьці цікава. Так, кто там, Анка Упала, Наста Кудасова? Так, Вальжына Морт і Юлія Тимофеева. Каго знаеш асабіста з іх? Значит, усіх знаю. Анка Упала мяне, по-моему, таксама ўжо разбанила, я спадзяюсь. За апошнюю рэцэнзію, которую на книжку написала. А, то бок ты яшчэ літаратурны крытык, а табе прилетае баннер регулярно за тое, што... Ну, да, я пошерстила немножко на ее книжку, отказавши. Вот, я думаю, что Алена покрыўдзілася, но насамрэч гэта одна з самых класных наших. Вот, до речі, рекомендую всім, хто любіць гендерна зарадженую прозу, вот ее книжку «На заснежены остров». Правда, у мяне да яе вельмі шмат прэтэнзій. Вось, а з усімі знаёмыя, усе вельмі класныя, вось, паэткі, так, і пісьменніца, празаік. Вось, і як бы вельмі, ну, скажем так, годна прадстаўляюць сучасную беларускую літаратуру. Вось это пытанне, каго чытаць, я думаю, што вот, ну, я пра сябе не кажу,
Там, Ну, по-моему, ты уже мне порекомендовала недавно- уже свою книгу, мы уже записали. Нет, там просто фотка моя есть, а имя моего нема, да, там в этом плане, да? Настя Я не помню, что там Кудасова, Юлія называется. Тимофєєва, Валежина Мор, танка упала. Ось такі у нас був правильні адкази. І апошняе пытанне на сёння вырашальнае, двойны намінал. З якога твора Владзіміра Караткевіча гэтая цытата? Рабі нечаканае, рабі як ніхто не бывае, рабі як не робіць ніхто, і тады пераможаш, нават калі ты слабы, як камар пасярод варожага мора, таму што толькі дурні разважаюць заўсёды па правілах здаровага сэнсу. Таму што чалавек толькі тады чалавек, калі ён дзёрзка рве панылае наканаванне і плюе на спрадвечны закон. Христос прызямліўся ў гародні, ладдзя роспачы, каласы пад сярпом тваім, сівая легенда. Марыя, у нас вельмі мала засталося часу, літаральна 20-30 секундаў. Чаму Караткевіч дагэтуль актуальны? Чаму дагэтуль ім зачытваюцца? Ну, тому что ён придумал Беларусь. Кстати, ён придумал тое, як мы зараз ёсць. Фактично мы читаем... Это миф, который стал реальностью. И еще тому, что он безмежный оптимист был. Вот, ну, вот, и романтик. Кстати, видать. Романтик, але, скажем так, ну, я писала, что... Мне часам закидывают, что калі я кажу штось публічна, я перабольшваю, як паэт любы. Я писала про тое, што Беларусь існуе толькі таму, што паэты перабольшвалі пра яе. Вось Караткевіч вельмі моцна перабольшыў існаванне Беларусі ў свой час, і таму мы ёсць. А, то бок мы на што выйшлі? Вось мы шмат у чым дзякуем Караткевічу, удзячны за тое, што... Да, ну фактычна гэта адзін з самых асноўных, як бы, это яго творчасць, адна з самых, ну, з галоўных прычын, чаму беларусы засталіся беларусамі і ў 20-21 годзе мы яшчэ як бы такія танцы спевы добры настрой. Сапраўды, гэта была аповесць ладдзя роспачы, хаця думаю, што каласы пад сярпом тваім выбралі немногія. Слухай, амаль все ведаюць, адкуль гэта цытата. Ну што ж, глядзім вынікі нашай сённяшняй гульні. Трэцяе месца Аксамітка, нашы віншаванні. Другое месца Марыйка, вось. І першае месца ў нас, тадам, Палкова, ну, я не ведаю, тут правильно ставіцца націск. Ну што ж, дарагія сябры, вялікі дзякуй, што былі сёння з намі, вялікі дзякуй нашай сённяшняй госці, которая дыстанцыйна з намі з вёскі, вось такой антуражнай, Марыя Мартысевіч, паэтка, перакладчыца, літаратурны крытык, которую перыядычна баняць нашыя беларускія літаратары, але все адно яна іх вельмі любіць. Марыя, вялікі дзякуй, што далучылася. Я спадзяюся, яны мяне любяць просто. Ну, літаратары людзі тонкія вельмі. Што ж, мы пабачылі, што беларуская літаратура існуе, яна развіваецца, яна жыве, і яе варта чытаць, таму што гэта кнігі, якія пішуцца для нас і пра нас. Ну што ж, вялікі дзякуй усім, хто да нас далучаўся. Дзякуй вялікі за ўвагу. Усё, тады. Добрага вечара ўсім. Добрага вечара. Марыя Мартысевіч з намі была сёння, а вёў гульню Валентин Бойко. Всяго добрага, сябры, сачыце за Віталем. Слухай, кажуць, хоць гаршком назаві, толькі ў печку не стаў. Віталь, гэта мяне Дзімам называлі часам, і не бяды. Бачыш, барада не выпала. Ну што ж, дзякуй усім вялікі. Добрага вам настрою.